Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Няшчасны выпадак у Мазыры. З даху 5-го паверху жылога дома упалі двое рабочых. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Беларусь замкадам» са спасылку на відавочцаў. Здарэнне адбылося на адрасе Прытыцкага 6. На месцы працуюць ратаўнікі. Валяюцца две каскі, стаіць пад'ёмны кран. Две машыны хуткай дапамогі былі. Аднаго павезлі адразу, а другога рэанімавалі, мабыць, і павезлі пазней. Нібыта жывыя, шыфер мянялі. Рэжым Лукашэнкі адправіў танкі на мяжу з Украінай. Відэа з тэхніка апублікавала Міністэрства абароны. У кадр трапіла прынамсі 8 танкаў Т-72. Паводле выдання «Флагшток» тэхніку выгружалі ў Мазыры на станцыі Козінкі за 50 кіламетраў ад дзяржаўнай мяжы. Міністэрства абароны заявіла пра адпраўленне дадатковай вайсковай тэхнікі і ўзмацненне групоўкі на беларуска-украінскім памежжы на загад Лукашэнкі. Зрабілі гэта ў адказ на нібыта парушэнне паветранай прасторы Беларусі украінскімі ударнымі беспілотнікамі. Паводле выдання ТАСС 9 жніўня беларуская СПА ў небе над Магілёўшчынай збіла 13 БПЛА. У Гомлі расійскі дом разам з фондам Алексея Талая збіраюць гуманітарную дапамогу для жыхароў Курскай вобласці. Правядзенне акцыі патлумачылі трагічнымі падзеямі, якімі менавіта арганізатары не паведамілі. Раней у шэрагу раёнаў Курскай і Белгарадскай вобласцяў Расіі улады абвясцілі эвакуацыю насельніцтва. Паводле губернатара Белгарадскай вобласці Вячеслава Гладкова, жыхароў памежных з Украіну раёнаў вывозяць у адмыслова арганізаваныя пункты часовага размяшчэння. Украіна кантралюе каля 1000 квадратных кіламетраў тэрыторыі Расіі. Пра гэта заявіў галоўнакамандуючы ЗСУ Александр Сырскі. Упершыню згадаў баявыя дзеянні ў Курскай вобласці і Владзімір Зяленскі. Прэзідэнт Украіны заявіў, што ЗСУ узялі пад свой кантроль менавіта тыя раёны на тэрыторыі Расіі, адкуль вяліся абстрэлы Сумскай вобласці Украіны. Таксама ён даручыў дыпламатам зрабіць усё, каб атрымаць ад заходніх партнёраў дазвол на выкарыстанне дальнабойнай зброі. Тым часам у ЗША пракаментавалі заяву Пуціна пра тое, што Захад вядзе вайну супраць Расіі рукамі Украіны. Прадстаўнік Рады нацыянальнай бяспекі ЗША Джон Кербі прапанаваў Пуціну спыніць вайну, калі яму не падабаюцца украінскія войскі ў Курскай вобласці. 18-гадовы хлопец у сталёвай камізэльцы, каскі і масцы напаў на мінакоў у горадзе Эскішехір на паўночным захадзе Турцыі. Пра гэта паведамляюць мясцовыя СМІ. Нападнік параніў ножом 7 асобаў. Яшчэ аднаго чалавека ён забіў сякерай. Свае дзеянні ён здымаў на камеру GoPro. Зламысніка затрымалі паліцыянты. Праваахоўнікі лічаць, што падазраваны ўчыніў напад пад уплывам камп'ютарнай онлайн-гульні на ваенную тэматыку. У Грэцыі бушуюць лясныя пажары. Агонь дабраўся да Афінаў. У прадмесці сталіцы праходзіць масавая эвакуацыя людзей. Пажар за 35 кіламетраў ад Афінаў распачаўся 11 жніўня. Паводле мясцовых уладаў агонь хутка распаўсюджваўся з дапамогай моцнага ветру. Вышыня полымя сягала 25 метраў. У тушэнні пажараў залучана больш за 700 ратаўнікоў, амаль 200 пажарных машынаў і 35 самалётаў. Пад эвакуацыю трапілі жыхары як мінімум 30 раёнаў, а таксама некалькі больніцаў і вайсковы шпіталь. Папярэдне ахвяраў няма, некалькі асобаў шпіталізавалі з атручваннем дымам. Было страшна бачыць, як усё вакол ахутанае дымам, бачыць, як агонь ахоплівае ўсё вакол і не мець магчымасці што-небудзь зрабіць. Гэта вялікае расчараванне, бо няма трывалай бяспекі, гараць дамы. А бедныя людзі, якія жывуць у гэтых дамах, што яны будуць адчуваць? Брытанскі мастак Бэнксі стварыў чарговае графіці. Малюнак насарога на паўднёвым усходзе Лондану стаў 8-ю працаю артыста за апошні тыдзень. Мурал адлюстроўвае жывёліну, якая забіраецца на капот захрэслага аўта. Стры-арт, як і папярэднія працы, апублікавалі ў садсетках без тлумачальнага каментара. Існуе здагадка, што новыя муралы Бэнксі звяртаюць увагу насельніцтва на праблему вымірання жывёлаў. Раней на вуліцах Лондона мастак пакідаў горнага казла на жылым будынку, 2 сланоў, якія выглядаюць з заблакаваных вокнаў, 3 малпаў, што звісаюць з моста, воўка на спадарожнікавай антэне і ката на рэкламным білбордзе. А графіці піранняў на паліцэйскай будцы трактавалі як крымінальнае пашкоджанне маёмасці паліцыі. Рэжым працягвае рэпрэсаваць сумленных беларусаў. Крымінальныя справы завялі супраць бацькоў палітвязняў.
22 жніўня за экстрэмізм будуць судзіць Михаила Лапунова, бацьку аднаго з самых маладых палітвязняў краіны Мікіты Залатарова. Прычынаю для затрымання Мікітавага бацькі стаў закрыты чат, у якім абмяркоўвалася падтрыманне ягонага сына. Пастанову КДБ рэсурс прызналі экстрэміскім. Сам мужчына ў гэты момант адбываў судні, пасля якіх яго адразу перавялі ў СІЗА нумар 3 ў Гомлі і завялі крымінальную справу. Працэс над Лапуновым пройдзе ў Гомельскім абласным судзе. Справу разгледзіць Алеся Восіпова. За распаўсюд экстрэміскіх матэрыялаў будуць судзіць і Наталю Давыдуліну, маці былога палітвязня Дзяніса Давыдуліна. Жанчына выхоўвае 5 дзяцей. Больш за палову насельніцтва Беларусі верыць у Бога. Тое вынікае з рэспубліканскага апытання, праведзенага Цэнтрам сацыяльна-гуманітарных даследаванняў БДУ. Гэтак, згодна з даследаваннем, больш за 55% рэспандэнтаў называюць сябе вернікамі. Адназначна не змаглі адказаць на пытанне пра веру крыху больш за 24%. А вось больш за 12% апытаных не вераць у звышнатуральныя сілы. Таксама з апытання вынікае, што большасць беларусаў праваслаўныя, амаль 10% каталікі, менш за 1% людзей адносяць сябе да пратэстантаў і мусульманаў, больш за 2% да іудзеяў. Яшчэ больш за 14% рэспандэнтаў не адносяць сябе да ніводнай рэлігіі. З легальнага рытуальнага бізнесу ў злачынны. Міліцыя затрымала беларуса, які здзейсніў шэраг крадзяжоў на могілках. Злачынцам аказаўся 30гадовы жыхар Рагачова, які раней працаваў у фірме, што вырабляе і ставіць помнікі. З красавіка затрыманы дэмантаваў і краў бардзюрныя камяні, магільныя пліты, дэкаратыўныя вазоны ды іншыя вырабы з чорнага мармуру на могілках Жлобінскага, Рагачоўскага і Буда-Кашалёўскага раёнаў. Скупщиком оказался его 36-летний бывший коллега, который открыл свой ритуальный бизнес. Также их связывало тюремное прошлое. Всего изъято более 140 предметов на общую сумму свыше 10 тысяч белорусских рублей. Пад Фаніпалем сутыкнуліся цяжкавік і мікрааўтобус, што ехалі ў адным кірунку. Кіроўца фуры хацеў аб'ехаць затор, аднак пры рэзкім тармажэнні ў яго урэзаўся мікрааўтобус, што рухаўся ззаду і не паспеў затармазіць. Паводле сведак, пасля сутыкнення грузавы мікрааўтобус адкінула сама меней на 10 метраў. У кабіне заціснула кіроўцу. Яго выратавалі працаўнікі МНС з дапамогу гідраўлічнага інструменту. Мужчыны з траўмамі рознай ступені цяжкасці даставілі ў дзяржынскую больніцу. Прычыны і абставіны здарэння расследуюцца. Своеасаблівую дэўкранізацыю правялі ў Мазыры. У фірмавых крамах камбінату «Зара» змянілі звыклыя назвы котлетных паўфабрыкатаў. На гэта звярнула ўвагу і выклала адпаведны ролік у TikTok жыхарка Мазыра. Кіеўскія котлеты змянілі назву на смачнае з масліцам, а палтаўскія цяпер сталі пяшчотнымі. На прадпрыемстве патлумачыць змены назву не змаглі. Іншыя карыстальнікі ў каментарах адзначылі, што разам з перайменаваннем крыху паднялі кошт паўфабрыкатаў. Мінулай ноччу ў небе над Беларусю адначасова можна было ўбачыць зарапад і паўночнае ззянне. Гэта стала магчымым дзякуючы моцнай магнітнай буры. Зарапад Персеіды атрымаецца ўбачыць і сёння, а пакуль рэдкая прыродная з'ява на вашых экранах. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя навіны дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.